Хвала Христу. Хвала навіки. На початок буде номер 41. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Wyzwoli mnie, Panie, z moich biedów. Poglądzi na poniżenie moje, cierpienie moje i odpuścił się grzechy moje. Pragnienie Boga jest, jak my mieli życie wieczne. Więc od tego przyszł w ten świat i oddał swoje życie na krzyżyka, my u Nim mieli życie wieczne. Jak nie zaginęli na wieczne, ale razem z Bogiem przebywali u szczęście wiecznym. Тому możemy tak samo wejść w ten szlak nasz ziemny. Пройти, шукаючи Господа, відкриваючи в своєму житті, наслідуючи Його в этой нашій щоденності, в першу чергу довіряючи Йому цілком усе те, чим ми живемо. Видячи, що тільки у Господі, у Христі і разом з Ним можемо перемогти, можемо зробити наше життя правдиво щасливим. Кого удельничать в этих святых таинницах с нами управде перед Богом и перепросим Его за все наши грехи и провины.
Wspominajcie. Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Intensy modlić się dar życia wiecznego dla świętej pamięci Sofii, upiatej rodowiny śmierci. Молим Тя, всемогутный Боже, дай верным Твоим належно подрыхтоваться до великодных святов, как наше телесное устремание принесло всем нам плен духовный, проспана наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить в едности Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Аминь. Читання книги пророка Езекіеля. Так каже пан Бог: «Калі грешник адвернецца ад усіх грахоў сваіх, якія ўчыніў, і будзе захоўваць усе мае наказы, поступаць справядліва і праведна, то ён, напэўна, жыць будзе і не памрэ. Ніводзін з грахоў ягоных, якія ён учыніў, не будзе прыгаданы яму. Дзякуючы справядлівасці, якую учыніў, ён будзе жыць. Ці ж я жадаю смерці грэшніка, кажа пан Бог, а не таго, каб адвярнуўся ад шляхоў сваіх і жыў. Калі ж справядлівы адвернецца ад справядлівасці сваёй, будзе поступаць беззаконна і рабіць усе агіды, якія робяць несправядлівы, ці ж будзе ён жыць? Уся справядлівасць яго, якую чыніў, не будзе прыгадана, за нявернасць, якую праявіў, і за грэх, якім зграшыў, за гэта памрэ ён. Вы кажаце: несправядлівы шлях пана. Цяпер паслухай, доме Ізраіля. Гэта мой шлях несправядлівы, ці несправядлівыя хутчэй шляхі вашыя. Калі справядлівы адвернецца ад справядлівасці сваёй і будзе чыніць беззаконне і памрэ, то за гэтае беззаконне, якія чыніў, памрэ. Калі грэшнік адвернецца ад граху свайго, які чыніў, і будзе здзяйсняць правасуддзе і справядлівасць, ён захавае душу сваю жывой. Ён пабачыў і адвярнуўся ад усіх беззаконняў сваіх, якія чыніў. Таму жыць будзе і не памрэ. Гэта Слово Божае. Дякуем Пану Богу. Хто ж витриває, Пане, калі грахи успомніш? Хто ж витриває, Пане, калі грахи успомніш? З глибині я кличу Тебе, Пане, Пане, почуй мой голос. Нехай Твої вуші почують голос моїх молитвах. Хто ж витриває, Пане, калі грахи успомніш? Калі Ти, Пане, будеш зважать на беззаконні, хто
Твоє, Пanie, але в Тебе пробачення, каб боялися Тебе. Души Твоє, Пanie, коли грехи успомниш. Сподяюся на Пана, сподяється душа моя на Його слова. Душа моя чекає Пана, больш, чим варта світання. Тож витриває, Пане, коли грехи успомниш. Больш, чим варта світання, нехай Ізраїль чекає Пана, бо у Пана милосердності щодрою Його відкуплення, і Он відкупить Ізраїля від усіх беззаконня Йогоних. Тож витриває, Пане, коли грехи успомниш. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Откиньте от себя все грехи ваши, яка жаба, и створите в себе новое сердце и новый дух. Хвала Тебе, Слово Божие. Pan z wami. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Mesja. У той час Jezus сказал своим учням: «Коли справедливость ваша не перезуде справедливости книжников и фарисеев, то вы не уводите у владарства небесное». Вы чули, что было сказано пророткам: «Не забивай, а кто забье, подпадая под суд». А я кажу вам, что кожный, кто гневается на брата своего, подпадая под суд. Кто скаже брату своему рак, подпадая под высокую раду, а кто скаже неразумный, подпадая под гиенну вогненную. Тому, коли ты принесешь дар свой до ахвярника и успомнишь там, что брат твой мая нечто супроть тебе, покинь там дар свой перед ахвярником и иди спочатку помирися с братом своим. И тады приди и принеси дар свой. Мирися с противником твоим хутко, покуль ты с ним еще в дороге. Как противник не отдал тебе судьи, а судья не отдал тебе слузе и не укинули тебе у вязницу. Соправды кажу тебе, не выйдешь оттуль, покуль не отдаси апошний грош. Это слово Пана. Слава Тебе, Христе. Милованы в Христе, браты и сестры, сегодня в одних таких разважаниях пошли такие слова, які дали мне якесь такое мовозатримання, задуми, так само віднесення до свого життя. Гэта слово гучить так, что после кожного з нас застанется альбо пыл, альбо попел. Знову боку, ніби щось близькое, ну, вельми подобне. Однак у сутності воно вельми рознае, бо з розного походить. Бо справді, ну, коли ми йдемо з гэтага світу, нічого з нас не застанецца, так направда. Але вось, коли ми говоримо про гэты попел, то ведаем, попел паўстае тады, калі штосьці згарае. Штосьці згарае. І хрысціянін гэта чалавек, які так направда ў сваім жыцці вось гэтым штодзённа мае паміраць. Дакладна ў такі спосаб. Вось гэта паміранне нашае дзеля другого чалавека.
І гэта так naprawdę паўната жыцця. Chociaż думаю, што так нам гэта не вельмі падабаецца. І так калі у штодзённасці, калі вось прыходзіць гэта стомленасць, прыходзіць часамі такое бессілле, мы ад гэта хочам уцекчы і зразумела, усё чынім для таго, каб як-то для сябе стварыць вось гэту прастору, выгоды, так каб было, мне добра. Але так naprawdę у рэальнасці, калі паглядзім, то вось дбанне толькі пра сябе, дбанне пра сваю выгоду. Разумеем, і думаю, не раз мы гэта дасведчылі. Так naprawdę у доўгай перспектыве не прывядзе нас да шчасця, бо заўсёды паўстае пэўная пустка, незразуменне, дзеля чаго жыву, што так naprawdę, чым напоўнена гэта маё жыццё. Дакладна Пан Езус нас гэтага вучыць і прыходзячы і гаворыць аб тым, што я не прыйшоў, каб мне служылі, але каб служыць і аддаць жыццё сваё. Прыйшоў, каб служыць і аддаць сваё жыццё. І так naprawdę, калі мы гаворым, што мы як хрысціяне, то тыя, якія наследуем Хрыста, то так naprawdę вось менавіта і ў гэтым такім штодзённым нашым служэнні, у аддаванні сваіх жыцця, у паміранні. І думаю, што гэта вы дакладна ведаеце і дасведчваеце у гэтай сваёй штодзённасці, калі паміраеце штодня для сваіх блізкіх, родных, дзесьці забіраючы вось гэта сваё я, не дбаючы пра сябе, але дбаючы пра большае дабро, аддаючы свой час, уменне, здольнасці, добрае слова. Яны вось у такі спосаб, так naprawdę, мы штодня згараем, каб у канцы канцоў, калі настане гэты дзень адыходу з гэтага свету, то так naprawdę пасля нас не застанецца проста якісьці пыл, які развее вецер, а застанецца вось гэты попел, які будзе сведкам таго, што мы сваё жыццё аддалі, а праз гэта атрымалі жыццё вечнае ў Хрысце, які, паміраючы на крыжы, уваскрос, каб кожнаму з нас адкрыць дарогу да жыцця вечнага. Гэта шлях, які прайшоў Хрыстус, і да якога кожнага з нас запрашае. Сёння асаблівы спосаб, вось у гэту пятніцу, і зноў будзем супольна разам перажываць разважанні мукі і смерці Езуса Хрыста. Таксама паспрабуйmy ў гэтым часе затрымацца, можа задумацца, чи маё жыццё, гэта штодзённае спалянне, паміранне для другога. Powstań. Pan Bóg pragnie дарыць усіх людзей шчасцем, таму з даверам скіруем да яго нашыя просьбы. Молимся за святый костёл, каб он все больше становился светлым для человечества. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за народы, охопленные войной, каб сироты их спынилось братозабойство. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, яких опановали агрессия и ненависть, каб с Божьей допомогой яны покинули шляхи беззакония. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за померлых, каб Бог одарил их вечным супокоем. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут собраных, каб падчас Великого посту мы помирились с нашими неприятелями. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся об дары жыцця вечнага для святой памяти Софію, пятую гадовіну смерти, каб добрый Бог прыняў до супольнасці збавленых. І вечны адпачынак дай ёй, Пане. На святло вечнае, няхай ёй свеціць. Няхай адпачывае супакоі вечным. Амин. Усімагутны вечны Божа, прымі нашыя просьбы і адары нас ласкамі патрэбнымі для выпраўлення жыцця. Праз Хрыста, Пана нашага. Амин. Номер 63.
и сестры, как мою и вашу я вяру в нем. Бог Отец Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Боже наш Отче, ласкаво прими ахвяру, прозакуй дозволяешь нам Тебе умилостить. Из великой милосердности Твоей обнови у нас ласку избавления. Раз Христа Пана нашего. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серце. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку Пану Святы Ойчу Всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Бо Ты ласкаво дозволяешь Твоим верным, зачышчаною душою, штогод радостно чакаць великодных святаў. Каб праз шчырую малітву і ўчынкі міласэрнасці, а таксама праз удзел у сакраментах адраджання, яны дасягнулі паўноты ласкі дзяцей Божых. Таму з анёламі, арханёламі і усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі усклікаючы. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святости. Таму просим Тебе, просвети дары росою Духа Твоего, как они сталися для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе нам, узял хлеб, подяку Тебе складаючи ламав и раздавал своим учням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам павячэру ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего престол хвали. Вспоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, что чинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой розсіяний по всім світі, удосконали його у любові разом з Папом нашим Львом, біскупом нашим Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які паснують надію на воскрешення, про святой пам'яті Софію і про усіх, хто в Твоїй ласці дійшов з гэтага світу, і дозволив убачити святло обличчя Твоєго.
Просим Тебя, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечному, єдності за Святейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом и прочистым правником, со святыми апостолами и всеми святыми, які справ веку подобались Тебе, как с ними мы хвалили и прославляли Тебе, как Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже Отче всемогутний, в єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Просим Отца Небесного, как отпустил нам грехи и заховал нас от злога. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. просим Тебе, Пане, збав нас от всего злого. Скопосу покою дні наші, допоможи нам у милосердності Твоєї, как мы были завсюди вольны от греху и захованы от усіляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцу нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам». Впрочем, не зважая на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодность Твоя воля дарить супокоение и едность, и живешь и владаешь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокою. Баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Щаслива я покликана на вечеру Яровну. Аминь. Я не вартый, как Ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Я живий, каже пан Бог, тому не хочу смерти грешника, але как и он отвернулся от шляху своего и жил. Номер 50.
104. Вишня скриниця, май позбавлення, Єсуса мив, Його своєю крив'ю, Його нас заробляє, має рани, Єсуса криш, надія моя. Мой плащ яснейший за свет, омывая его огнем сего, я нас смывает всякий грех, я огнем сего. Крышкой скрыться, мой восславление, Иисуса Яко свою кривью, Його наставляння, моє рани, Ісуса крив, надія моя. Мой плащ яснейший за свет, омывая его, як ясний кров, я насмиваю всякий грех, як ясний кров. Молимся. Пане наш Боже, нехай прийняти сакрамент нас одродить, очистить нас от минулых провинов и дасть нам удел у таємниці збавлення. Праз Христа Пана нашого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Узглянь, милостивый Пане, на народ Твой, и учини, как знешнее устремание сприяло его внутреннему очищению. Праз Христа Пана нашего. Аминь. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в покое Христа. Дякуємо Пану Богу. Святый Архангел Михаил, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божой, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які нас душ снують по світі. Аминь. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь з нашим порятунком, Святый Архангел Михаил, молися за нас. Ангел Панський звестував Пані Марії, і зажала Духа Святого. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенная ти між женщинами, і благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в
Номер 38. Это уже Маша пошла. Боже святий, поможи кам'ян тільки грішники нам. Господи, я роблю это для Тебе, но люблю, бо безмерно Тебе люблю. И замест рук я прикрою свой шлях ограблю, замест слов життя отдаю, бо люблю. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Я разом с Матерью Божией. Мария, Мать Божия, Твоя вера была абсолютной, и она означала полное отдание себе Богу. Твой назаретский фиат привел Тебе не только до шляху славы Твоего Сына, але и до крыжовой дороги в Иерусалиме. Уже у храме, тримаючи дитя на руках перед старым Симеоном, Ты почула болючее пророцтво. Меч пронижит Твою душу. Дозволь пройти в этот шлях разом с Тобой. Иисус, подай меня, небесный благодатстве. Иисус, подай меня, небесный благодатстве. Стация первая. Иисус осужден на смерть. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Бог отдал себе на суд человеку. Это был суд на толпу обраного народу. Суд тих, хто ще вчора вітав Єсуса з Назарету як Месію, тих, хто кричав йому Госанна і вистилав його на дорогу своєю вопраткою і галинками пальму. Теперь же яны ж, те ж самые люди, жадали его смерти. Его вучни закрыли твары и казали: «Я не ведаю этого человека». И только маленькая женщина, якая стояла на толпе, мовчала и
не адрывала вачэй ад асуджанага. Гэта была ягоная маці. Яна ведала гэтага чалавека. Яна ведала, што ён не вінаваты. Яна разумела абуральную несправядлівасць таго, што адбываецца. Маленькая жанчына, што стаяла сярод натоўпу, спадзявалася, што вот зараз, праз хвіліну, яго вызваляць у гонар свята. Але натоўп патрабаваў вызвалення варавы, гвалтаўніка і забойцы. А яе сын быў асуджаны. Надзея абвалілася. Разам з Марыяй памолімся за ўсіх няўцешных матуль і іх дзяцей, страціўшых надзею. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Ty za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłuj над нами. Jezu, zgadaj mnie, u niebiesnej łaski. Jezu, zgadaj mnie, u niebiesnej благодати. стацыя другая. Иисус Христос бярэ на свои плечи крыж. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Надея. Сколько надеи засталось у свете. Ты не померла ли на кровавых бойнях войны? Ты не покромсали ли на дробные аспекты выбухи бомбы? Ты не затоптали ее до смерти миллионы абцасов по площадях свету? А колькі прагнасці, эгоізму, пыхі і ганарлівасці падкрадаецца да нашых сэрцаў. Здаецца, быццам надзея проста ўтаптаная ў зямлю пад нашымі нагамі. Але наперакор усяму Иисус Христос бярэ на свае плечы крыж. Крыж нашых грахоў і нашага збаўлення. І мы з Марыяй, маці нашай надзеі, пачынаем маліцца. Во всей земле чуваць молитва, молитва веры, любови и надеи. Звернемся и мы разом с Марией, и разом с людьми доброй воли до Иисуса Христа с просьбой об мире, об житті, об детях наших. Витай, Мария. Полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Ty za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłuj над нами. Jezu, zgadaj mnie, u niebiesnej благодати. Jezu, zgadaj mnie, u niebiesnej благодати. Стация третья. Иисус Христос падает под крышем первый раз. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Мария с детства оберегала Иисуса. И он насыщался ее молоком, и она целовала его побитые коленки, коли он падал, вучыўся ходить. Коли он рос, и она, вероятно, казала: ешь кашу, альбо не забудь обуть сандали на улице сыра. И вот он упал под тяжелым крыжа наших грахов, и она ничем не могла ему допомогти. И она плакала, ее слезы были тяжкими, как кроплі крові. Она протягивала руки, жадаючи поднять свое дитя, якое падало на землю. И он упал, и она не могла до его нават докрануться. Только молитва тривала в ее сердце.
А молімся і ми разом з Марією за усіх матуль світу, які чекають, сподіваються і непокояться за своїх дітей. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Ty za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Jezu, skandanie u niebiesnym Galatarskie. Jezu, skandanie u niebiesnym Galatarskie. Стация 4. Иисус Христос устракает свою мать. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог раскрывший муку свою, свет откупил Ты. После Иисуса переодолел тяжар отлеглости и знайшовся род крикливого натовпу, слезные, але верные Божьей Маті. Гэта яна, Табе, отвечному Слову, Сыну Божьему, дарила любовь, клопот, супокой и утульность. Гэта яна была Твоей одиной опорой и подтрымкой у тыя гады Твоего жыцця, утойнай ад нас. Што вспомніў Ты, Господи, убачыш у натоўпе яе вочы, поўнай любові і болю? Ці не тыя шчаслівыя і бесклапотныя дні, праведзены разом з Юзефом і Маріяй? Марія, што хацела сказаць Ты, узіраючыся ў вочы Езуса, з горлам сціснутым ад болю? Толькі ціха ўсклікнуць ісім сэрцам: «Я з Табой, Сыне мой, я ахоўваю Цябе, як заўсёды, з Віфлеему». Мужнасць памяці сустрэлася з вернасцю, любоў служыла праўдзе. Пане Божа, дзеля той бясконцай любові, вернасці і непазбыўнай скрухі, што жыла ў сэрцы Тваёй Маці, благослови усіх матуль, і жывых, і тых, хто ўжо пакінуў гэты свет. Вітай, Марія. Полная ласки Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Ty za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłuйся над нами. Jezu, skandanie u niebiesnym Galatarskie. Jezu, skandanie u niebiesnym Galatarskie. Стація 5. Симон Пірінеєць допомагає Єсусу нести криш. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Пане Боже, серед ошалелого натовпу, який ще недавно співав Тобі Госанна, а тепер з заходячого злорадності, глядячи на Твоє покути, знайшовся чоловік, який нехай ненадовго, але дав Твоїм плечам відпочити від тяжару наших грехов. З якою вдячністю гляділа Марія на гэтага незнайомця, який на хвилину узяв на себе роль божського осудженого і став у повному сенсі її сином. Колькі маці зараз моляться в допомозі для своїх синов, каб знайшовся чоловік і поставив своє плечо, допомог би у тяжку хвилину, ухвалив би і сутішив словом. Господи, молим Тебе, благослови і заховай до всякого зла усіх тих, хто ведаючи чи не ведаючи, по своїй волі ті супроть її, допомагав ті допомагає нести нам свій криш. І відкрий нам очі на покути інших, щоб і ми могли допомогти тим, хто знемагає під тяжаром свого крижа.
каб ми змогли пройти з імі, нехай такі часто їх шляху, бо у кожним з їх ти. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Ty za nas cierpiał od raną. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Jezu, zgadaj mnie u niebiesnym władarstwie. Jezu, zgadaj mnie u niebiesnym władarstwie. стація 6. Вероніка витирає твар Єсусу. Kłanię się Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Иисус Христе, Ты могла, Вероника, позбавить себя от тяжких покут. И Ты такая важная была для облегчения того боли, что протягло все Твое тело, и є спроба витерти Твой твар. Нехай хоч на мгновение Йон, який йде на покарання смертю, знов отчує себе чоловіком, подумала Вероніка, безстрашно з'явившись від натовпу. Нехай і яни, безсердечні, убачать у їм чоловіка. Вероніка серед натовпу, серед здеку і лаянки, здійснила акт дійсної милосердності до того, хто був виставлений на посмішище і здек. Ти розуміла просто жінчина, хто такий Христос, що Він нес, куди Він йшов. Пані, молим Тебе, нехай спочування і безстрашність святої Вероніки буде нам прикладом ставлення до тих, кого легче судити, от кого легче відмовитися, чим прийти на допомогу. Марія, Маті Божия, серед зевак і необдумних крикунов этого свету, бачучи лагодність і пящоту милосердної мужності, нехай Твоя рука милосердності докранеться до всіх наших дітей, хвореючих, покутуючих і поранених. Вітай, Марія. Полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Ty za nas cierpiał od raną. Jezu Chryste, zmiłuйся над нами. Jezu, zgadaj mnie u niebiesnym władarstwie. Jezu, zgadaj mnie у небесном владарстве. Стація 7. Єсус падає другий раз. Kłanię się Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Гэта так по-чалавечы, падаць і зноў. Сілы ўжо на выходзе, а самае вялікае выпрабаванне яшчэ наперадзе. Насмешкі і лаянка, крыкі і здзекі таму, хто сам вырак сябе на пакуты. Калі мы хочам адвярнуцца ад граху, змяніць усё сваё жыццё і слухаць голас Бога, рана ці позна адбываецца і новае падзенне. Бог ужо дараваў нам, але раскаянне і прабачэнне не засцерагае нас ад новага граху. Мы падаем, таму што зноў разлічваем на свае сілы. І калі здаецца, што ўжо няма сілы далей несці гэты крыж разам з Езусам, Ён паказвае, што яшчэ ёсць куды ісці. Ён зноў уздымае нас, і мы ідём разам з ім і яго маці. Навучы нас, Найсвятейшая Дева, зноў бачыць зоркі, бо мы жывём у асляпленні неонавых агнёў і штучнага асвятлення. Дапамагай
Дапамажы нам падняць вочы і ўбачыць не смецце, якое забруджае гарадскія вуліцы, а цяпер ранішнюю зорку, якая абвяшчае святло ў нашым свеце і боскае аблічча Сына Свайго. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, ale zbaw nas od złego. Ty za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Jezus, zadaj mnie u niebiesnym władarstwie. Jezus, zadaj mnie u niebiesnym władarstwie. Станція 8. Єсус утішає єрусалимських жінчин. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Жінчини плачуть у Христі, якого ведуть на покарання смерті. Їм шкода його, тому що серце у їх жалостливе. Яны пашлі не толькі за ім, за любым, каго несправядліва асудзілі. Яны, магчыма, яшчэ абмяркуюць адна з адной несправядлівасць і жорсткасць у сучасным грамадстве, самі не ведаючы, што і іх грахі прывялі Хрыста на Галгофу. Зразумела, чаму праз 18 стагоддзяў з'явілася Дзева Марыя ў вёсачцы Ла-Салет. Яна сядзела на камені, які мясцовыя дзеці называлі рай, и, заливаючись слезами, закликала до покаяния. Мы переполнены своим «я». Мы занадто заклопочены тем, как насытить, попестить и потешить свое тело и розум. Маті наша, возьми кожное слово Христа и потиху открый нам его глубину, прихожость и сенс во всей его полноте. И потом, коли мы наполнимся его светлом, дай нам забыться про себе. Змяни наше серце. Вітай, Марія. Полная ласки Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Ty za nas cierpiał od rana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Jezus, zadaj mnie u niebieskim władarstwie. Jezus, zadaj mnie u niebieskim władarstwie. Стація 9. Єсус падає третій раз. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Третє падіння Єсуса Христа на дорозі, яка вядзе до верной смерти, і яго упартая, хоць і тяжкая борьба за тое, каб зноў стаць, гэта бесценны урок для знясіленых людзей, для ўсіх, хто ў роспачы, як не здавацца ў сваім імкненні да збаўлення. Марія, высокородная спадарожніца ў справе адкуплення, духоўна знаходзілася побач з сынам у адзіноце яго падзення. Напэўна, калі Jesús пакінуў Марыю і пачаў прапаведаваць, да яе даходзіла мноства чутак. Мы таксама чуем разнастайныя чуткі пра Хрыста, і што ён не існуе, і што ён не мае ніякага дачынення да нашага жыцця, і што ён проста міф. Маці наша, прыйдзі і навучы нас нанова словам Твайго Сына. Некаторыя з нас дзеці пакланення тэхнічным сродкам, тэлебачанню, кампутарам, тэлефонам і камфорту ведаюць іх на памяць, але ўжо даўно страцілі іх сэнс.
Мария, Маці Божия, дай нам мудрость понять Твоего Сына у гэтым безбожным и страшным свете, дай силы и мужности, узмацни веру и любовь, ісці за Езусом, як гэта робишь Ты. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Ty za nas cierpiał od ranów. Jezu Chryste, zmiłuйся над нами. Jezu, zgadaj mnie u niebiesnym władarstwie. Jezu, zgadaj mnie u niebiesnym władarstwie. Стація 10. З Єзуса здирають одіння. Кланяемся Тебе, Пане Иисус Христе. Образ крыши муку свою, свет откупил Ты. Найпригожейший синов чоловічих, той, хто був образом небачного Бога, тепер стоїть зневечений і принижений, позбавлений одіння і чоловічої годності. Святая Марія, ти бачиш тіло Сина свого повне болю і ран, принижений, схований, як білосніжна гостя. Його боскость схована від чоловіцтва. Як же тяжко нам у приниженому Єзусі убачить Бога во всій Його славі, убачить зяння слави. Яно утоєно від очей, навіть коли сорвані усі покрови. Яно сховано від нас, тому що ми самі закриваємо свої очі і тим самим закриваємо очі Єзусу. Коли ми хочемо зробити нечто греховне, хіба ми не заплющуємо очі Йому? Найсвятейшая Маті, допоможи нам глядеть на человека чистыми очима, чистыми думками и чистым сердцем, бачить у им образ и подобенство Иисуса Христа, Сына Твоего. Сердце Марии, покутуючее и израненное, молись за нас. Сердце Иисуса, с невахами наполненное, смилуйся над нами. Витай, Мария. Полная ласки Пан с Тобою, благословленная Ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Аминь. Ty za nas cierpiał od ranów. Jezu Chryste, zmiłuйся над нами. Jezu, zgadaj mnie u niebiesnym władarstwie. Jezu, zgadaj mnie u niebiesnym władarstwie. Стація 11. Укрижування Єзуса. Kłaniajmy Tobie, Panie Jezu Chryste. Образ крыши муку свою, свет откупил Ты. Наконец, гэтае пакаранне дасягае сваёй жахлівай кульмінацыі. Жаўнеры прыбіваюць Езуса Христа да крыжа, а далей гуляюць, размаўляюць. Які неймаверна страшны выгляд прыняла Марія, стоячы пад крыжам. 33 гады таму Бог папрасіў яе з верай прыняць вестку ад анёла. Яна поўная ласкі, і ад яе народзіцца Збавіцель. Яна пагадзілася быць маці Месіі па сваёй уласнай волі. І вось цяпер яе сын укрыжаваны. І з крыжа просіць выканаць яго волю, стаць маці чалавецтва. І пакуль будзе разлівацца Божая міласэрнасць, да яе спачування будуць заклікаць з веку ў век.
Їй треба пробачити не тільки забойцям сина, але і усім забойцям, які з'являться у будучих поколіннях. Попросимо літостивого Бога покаяння і милосердності для всіх тих, хто учинив смертні грехи. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Ty za nas cierpiał od raną. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Jezus, zaдай mnie u niebieskim bałagarstwie. Jezus, zaдай mnie u niebieskim bałagarstwie. стація 12. Єсус помирає на крижі. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог раскрыши муку свою, свет откупил Ты. Ось яно і мгнення заклання ягняті. Здійснилося. Слава Тобі, Боже Отче, який от веку ведал, что створенный Тобой человек отвергнется Тебе, и ценой его вертания до Тебе будет кровь Твоего Сына. Слава Тобі, Боже Слово, який прийняв волю Отця і откупив нас кров'ю Своєю. Слава Тобі, Дух Святий, який відкриваєш нам в очі на правду і захочуєш нас шукати збавлення у Христі. Разом з Найсвятейшою Богородицею, Дівою Марією, у єдності з небесними силами, у клінчому мовчанні для подножжя крижа, на яким укрижований Збавитель світу, Уладар світу, Син Божий, Єсус Христос. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому, Як была спраглеку Тебе и завсёды, и на веки вечные. Амин. Ty za nas cierpiał od raną. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Jezus, zaдай mnie u niebieskim bałagarstwie. Jezus, zaдай mnie u niebieskim bałagarstwie. Стація 13. Єсуса здимають з крижа. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог раскрыши муку свою, свет откупил Ты. Больше нема потреби укпинуть с Иисусом. Праведник потерпел и помер. Одни прагнули его смерти, другие хотели убачить його переможно, сиходячим з крижа. У середині гэтага жаху Маці Божая, яка його народила, яка принесла його ахвяру у храм, і яка тепер бачить, що Бог эту ахвяру прийняв, і що Христос помер за все і за всіх. Любов і боль. Чаша, яку подав Отець Сину за все чоловіцтво, за його пробачення. Тая ж чаша була видадена і Марії. У неспостигальной таямнице взаимоотносин поміж Богом і чоловіком Бог просив жінчину розділити любов, боль і пробачення, криш її Сина, яким вилечується світ. Коли з усіх боків чується крик «Християнство померло», нам треба звернутися до жінчини
яка тримала на руках мертвого сина. Каб здолець перенести тяжар крику, роздираючого на шматки серця, нам треба звернутися до яє. Яна навучить нас пробаченню, тому що яна пробачає пробаченням свого сина. Вітай, Марія! Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Ty za nas cierpiał od ranów. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Jezu, zgadaj mnie u niebiesnym baładaństwie. Jezu, zgadaj mnie u niebiesnym baładaństwie. Стація 14. Єзуса кладуть у гробницю. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste. Бог раскрывший муку свою, свет откупил ты. Єсу Христе, Ты все забрал с собой за той камень, что приставили до Твоего гроба. Наш боль, наш отчай, наше одиночество. Мы так до их привыкли, что, здається, без їх нема нас самих. Нехай так, Боже. Найсвятейшая Матерь, Ты все еще веришь и доверяешь. Нават коли Ты покидала могилу, где было поховано тело Твоего Сына, Ты не стратила надеи. Ты памятала, что Твой Сын обвестил про Его воскресение. И эта думка наполнила Тебе довером. Матерь Божия, покажи нам шлях надеи, коли прийде спокуса розчарування. Нагадай нам, як Твоя надія у Велику П'ятницю, коли все здавалося страченим, перетворилося у радість перемоги у Великодну неділю. Хвала Отцу і Сину, И Духу Святому, як была с предвеку, теперь и завсёды, и навеки вечные. Аминь. Ty za nas cierpiał od ranów. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Jezu, zgadaj mnie u niebiesnym baładaństwie. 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 Святая Марія, як Ти була з Єсусом, будь з нами на нашому крижовому шляху. Будь з нами, як підтримати і умацувати нас, коли наші сили слабіють у хвилину тяжкої і болючої хвилі. Нехай Твоя материнська присутність дасть нам мужність протягувати і йти. Udział nabożeństwu krzyżowego szlachu w czasie Wielkiego Postu zluczony tak samo z odpustem, jaki można ofiarować za naszych bliskich, pamiętnych, żeby ich zgadać, za kogo my сегодня хотели бы этот отпуст ofiarować, a wspomnieć все wymogi Kościoła, pomolić się intencjach Świętego Ojca. Ojcze nasz, Который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня,
и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Witaj Maryja, Полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu, Як была спредвеку, теперь и завсёды, и навеки вечные. Аминь. wieczny odpoczynek daj pamiernym Panie, А светло вечное нехай им светит, wieczny odpoczynek daj pamiernym Panie, а светло вечное нехай им светит, wieczny odpoczynek daj pamiernym Panie, а светло вечное нехай им светит. niechaj odpoczywają w spokoju wiecznym. Аминь. Dziękuję w zupełności Macie w modlitwie naszej parafii za przygotowanie i prowadzenie Krzyżowego Szlaku. I na zakończenie przyjmijcie dar Bożego błogosławienia. Pan z Wami. И с Духом Твоим. Niechaj Was błogosławić Bóg Всемогутny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Аминь. Idźcie u spokoju Chrysta. Дякуем Пану Богу. Номер 109.